Мой брат, каго зваць беларусам, роднай мовы сваёй не цурайся. Як не зрокся яе пад прымусам, так і вольны цяпер не зракайся. Ад дзядаў і ад прадзедаў, браце, гэты скарб нам адзін захаваўся. У сялянскай аграбленай хаце толькі ён не забраны астаўся. Тут старыну беларус не паданы, гаспадарыў быў сам над сабою і далёка ў свеце быў знаны за літоўскай і ляшскай зямлёю. Але час прамінуў і нядоля на народ як бы камень звалілась. Беларуская слава і воля адышла, адцвіла, закацілась. І змяняючы шэрыя прадкі, працаваў ты, як вол, гаратліва, а ў хаце тваёй недастаткі, а на ніве тваёй неўрадліва. А чаму ты не здолены ці хворы, ці благі гаспадар, ці п'яніца? Мусіць, небо іншым упору цябе гаспадарыць наўчыцца. Светлы розум твой, брат, але дзе так? Ад цябе, як і ўсё, адбіралі, і на бацькаўскі родны палетак працаваць, памагаць не пушчалі. Хто хацеў, той смеў рабаваць, без прыпросу з'язджаліся госці, абдзіраць, аб'ядаць, апіваць і крышыць гаспадарскія косці. Можа б, ты памёр і загінуў, каб не вешчая мова баяна. Хто ж быў добры, яе хоць пакінуў. Як жа так, што яшчэ не забрана? Бо што бачылі госцікі, герцы, і зямлю, і лясы, і кілімы, усё забралі, а мову ў сэрцы, у сваім сэрцы хавалі, няслі мы. Дык шануй, беларус, сваю мову, гэта скарб нам на вечныя годы. За пашану.